Штогод 25 мая ва ўсіх краінах адзначаецца сусветны дзень шчытападобнай залозы. Згодна з медыцынскай статыстыкай, захворваннямі шчытападобнай залозы пакутуе да трэці ўсяго насельніцтва планеты. У Віцебскай вобласці пад наглядам урачоў знаходзіцца больш за 50 тысяч пацыентаў з рознымі формамі паталогіі. З іх каля 1000 дзеці. Большасць захворванняў, якія выкліканы дэфіцытам йоду, удаецца прадухіліць. Спецыялісты сцвярджаюць, што на стан шчытападобнай залозы негатыўны ўплыў аказвае экалагічная сітуацыя і харчаванне. Сёння на ўзбраенні ў віцебскіх медыкаў навейшае абсталяванне і сучасныя метады дыягностыкі, з дапамогай якіх удаецца выяўляць паталогію шчытападобнай залозы на ранняй стадыі. За прошлый год у нас выявлено 163 пациента с раком щитовидной железы. За 4 месяца текущего года 65 человек. И к нашей радости мы можем сказать, что это в большинстве своем пациенты на ранних незапущенных стадиях. Ну и также следует отметить, что вовремя диагностированный и соперированный рак щитовидной железы дает практически 100% пятилетнюю выживаемость. Это один из критериев благополучия после излечения такого заболевания. И это говорит о том, что вот эта вот патология практически управляема и излечима. Шчытападобная залоза ўплывае на ўсе віды абмену рэчываў у арганізме чалавека. Таму пры любым недамаганні спецыялісты раяць не адкладваць свой візіт да ўрача і абавязкова даследаваць гармоны шчытападобнай залозы. Яны рэгулююць работу ўсіх органаў, у тым ліку нервовай і сардэчна-сасудзістай сістэм, псіхікі.